Прадстаўнікі ўлады, вядомыя палітолагі, праваахоўнікі, кіраўнікі прадпрыемстваў і ідэолагі ў зале тыя, каму неабыякава, як будзе развівацца Беларусь у бліжэйшы час. Цяжкія жнівеньскія падзеі праверылі на трываласць як краіну, так і бадай кожнага яе грамадзяніна. Можно сказать, что общественно-политическая ситуация в Минской области находится под контролем. Она спокойна, но это не дает оснований нам, всей идеологической вертикали власти, правоохранительным органам успокаиваться. Потому что процессы, которые проходят в Минской области, они должны быть под контролем, они под контролем и находятся. На сустрэчы абмеркавалі новы кодекс об адміністрацыйных правапарушэннях, акцент на новых падыходах. Так бачна гуманізацыя адміністрацыйнага заканадаўства. Задача кодексу не столькі пакараць, колькі папярэдзіць. Але разам з тым ёсць асобныя катэгорыі правапарушэнняў, дзе адказнасць стала больш жорсткай. Напрыклад, гэта тычыцца кіравання транспартным сродкам у стане алкагольнага ап'янення, арганізацыі масавых мерапрыемстваў. Есть отдельные составы, например, управление в пьяном виде автотранспортным средством. В этом случае ответственность ужесточена. Ужесточена законодателем ответственность и за совершение некоторых иных административных правонарушений. Например, за нарушение при проведении массовых мероприятий. Як адзначылі спікеры, 2021 – гэта год не толькі народнага адзінства. Ён яшчэ пройдзе і пад знакам палітыкі з рэгіянальным акцэнтам. Наперадзе чарговая выбарная кампанія, мясцовыя саветы. Важна вывучыць настрой людзей у рэгіёнах і гатоўнасць да магчымага з'яўлення ў мясцовай улады прадстаўнікоў палітычных партый, стаўленне да канстытуцыйных рэформаў. У нас в этом году должны состояться выборы в местные советы до 18 января. Это ключевое, важнейшее политическое событие. Естественно, сейчас политика идет на места. У нас происходит регионализация нашей политической жизни. Если прошлый год в основном это было сосредоточено в Минске, областных центрах, и так периферийно выступали районные, допустим, центры, то сейчас, этот год, специфика его в том, что политика идет в регионы. Конечно же, регионы, местные власти, вообще сообщество, сами граждане должны быть к этому готовы. Па словах дэкана, дыялогавыя пляцоўкі, якія працягнулі сваю працу і пасля ўсебеларускага народнага сходу, дазваляюць адкрыта гаварыць аб праблемах, якія існуюць у краіне. Да і самі прадстаўнікі ўлады ў год народнага адзінства, абвяргаючы стэрэатып забюрократызаванасці, усё бліжэй да простага чалавека. Адкрыта і праўдзіва гаварылі і на гэтай сустрэчы аб дапушчаных памылках і дасягнутых поспехах. Несмотря на ряд достигнутых успехов, несмотря на тот факт, что и КГБ, и органы прокуратуры, сегодня мы слышали, органы милиции констатируют существенную стабилизацию внутриполитической обстановки, снижение интенсивности каких-либо протестных проявлений, лоялизацию трудовых коллективов. Социологи отмечают падение рейтингов лидеров оппозиции и популярности протестного движения. После того, когда мятеж не удался, и здесь была уже наша ошибка, было отключение интернета, это практика, принятая в таких случаях во многих странах, и после отключения интернета, безусловно, необходимо было обществу предоставить терабайты контента, свидетельствующие о том, что эти протесты вовсе не были мирными. К сожалению, это сделано не было. У противника информационные ресурсы, особенно в сфере так называемых новых медиа, это YouTube-каналы, Telegram-каналы, виртуальные сообщества в социальных сетях, они оказались намного более развиты. На думку Александра Шпакоўскага, асноўная надзея оппозиции на так званае пакаленне Z. Моладзь палітычнай азбукай для якой становятся деструктыўныя тэлеграм-каналы. На жаль, большасць маладых людзей, паводле статыстычных дадзеных, жадае эміграваць з Беларусі, маючы пры гэтым даволі скупую інфармацыю і светапоглядную карціну пра жыццё на захадзе. Задача – данесці праўдзівыя звесткі. Інна Пудакевіч, Алексей Андрыеўскі, МКТБ.